Вольга Гапеева. Самота, што жыла ў пакоі насупраць. Раман. Чытае Ірына Якавец. Глава 1. Горад заціх. Гэтая цішыня навалілася нагбом, але то быў апошні, не першы крок. Спачатку яна проста заступіла за лінію дзюбкай пантофлі, як спартсмен ці школьнік, што здае скокі з месца, а потым яе рабілася ўсё больш і больш. Так, што нават касіркі ў банку дзівіліся, пытаючыся адна ў адной, што гэта так ціха. Тут кожная здзівілася б. Субота, у касах процьма людзей, яны патнеюць у сваім чаканні, пільнуюць суседнія чэргі, і раптам яна. Цішыня. Але чаму раней яе ніхто не чуў? Дзе яна была ўвесь гэты час? Ці, можа, яе хто ўтрымліваў сілай? Сняданак, здаецца, таксама змяніўся. Як і раней, я амаль не ем зранку, але маё нежаданне перарастае ў стамленне. Так, менавіта стамленне, не стому. Стома — гэта кропка, пункт беззваротнага асэнсавання, што радасць як слова перастала існаваць. І збольшага не таму, што паменшылася колькасць здарэнняў ці выпадкаў, якія можна было б абазначыць ім, а таму, што калісьці ты вырашыла, што само слова не мае сэнсу, што яно занадта простае, банальнае і нецікавае. Магчыма, хутка я дайду да стомы, але пакуль перажываю стамленне. Мяняецца смак кавы, і ёсць разуменне, што гэта не праз гатунак напою, не праз спосаб ягонага прыгатавання, а праз рэцэптары, якія яго смакуюць. Выпіты неўзабаве яблычны сок. Мажліва, ён прычына. Ён мяняе смак кавы. Так хочацца сябе супакоіць, запэўніць, што ўсё яшчэ вернецца. Я сяджу за сняданкам, раскачваю цеста з уласных думак, каб потым зляпіць з яго нешта спажыўнае, тое, чым змагу карміцца ў дзень. Але маё думанне перапыняецца адчуваннем. У маім роце расце трава. Я люблю траву, і, можна сказаць, цешуся гэтым, але навобмацак на траву нельга забыцца. Яна тыранічна прасейваецца за зубамі, на дзёслах і забівае ўсё. Калі ёсць трава, больш нічога не трэба. Таму мяняецца смак кавы, і яблычны сок тут ні пры чым. Трава расце толькі ў цішыні. Яна мяне больш не палохае, я згаджаюся застацца з ёй. Пакуль. Зноў супакойваючы сябе, што гэта пакуль. Sample complete. Ready to continue?